Вермахт стварыў з людзей жывы шчыт на пярэднім краі абароны. 50 тысяч старых, жанчын і дзяцей загналі ў балоты. Яны знаходзіліся пад адкрытым небам пры мінус 15 градусах, без ежы, вады і цёплых рэчаў. У палескіх балотах Трэці рэйх выкарыстаў бактэрыялагічную зброю. Гэта было зроблена для таго, каб спыніць надыход савецкіх войскаў. Людзей заражалі сыпным тыфам. Сярэдняя працягласць іх жыцця тут складала 3 сутак. Стварэнне лагераў смерці Азарычы, а іх у структуры было 3, названа самым буйным злачынствам вермахта за гады Другой сусветнай войны. Наши войска расширяли пространство для подготовки к операции «Стратегический Багратион». И на этом фоне нужно было подвинуть фронт. И, собственно говоря, вот войска оказались в зоне, где был обнаружен специальный лагерь смерти в Азаричах. Здесь не только 7 тысяч узников больных загнали туда, еще прилетел немецкий доктор-инфекционист Блюменталь, и он привез бациллы. Их заряжали в аэрозоль и на бреющем полете с самолетов распыляли над лагерями. Почему такая высокая смертность оказалась за эти дни? З 50 тысяч вязняў цудам выратаваліся менш за палову. Сёння на тэрыторыі мемарыяльнага комплексу Азарычы прайшоў мітынг рэквіем у памяць аб загінуўшых. Праз 82 гады Беларусь памятае аб нявінных ахвярах нацызму і не дапусціць фальсіфікацыі гісторыі.